Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Маладзечанскі фестываль – адзін з культурных брэндаў Беларусі. Новыя імёны падараваў нам сёлетні форум беларускай песні і паэзіі. Медработнікам нашага рэгіёна напярэдадні прафесійнага свята уручылі граматы і падзякі. Падчас урачыстасці афіцыйна прадставілі новага кіраўніка Маладзечанскай цэнтральнай раённай бальніцы. «Мелодыі сэрца» – адной з галоўных падзей нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі застаецца адкрыццё творчага форуму з гала-канцэртам у летнім амфітэатры. Пра найбольш яркія моманты свята ў рэпартажы нашага корэспандэнта. Яшчэ з вясны Міністэрства культуры аб'явіла конкурс на лепшую канцэпцыю чарговага фестывалю ў Маладзечні. Свае ідэі маглі прапаноўваць рэжысёры-пастаноўшчыкі тэатральна-відовішчных арганізацый, студэнты і навучэнцы устаноў адукацыі адпаведнай сферы. А пераможны варыянт гледачы маглі ўбачыць і ацаніць у пятніцу на адкрыцці творчага форуму. На пачатку па традыцыі міністр культуры Анатоль Маркевіч зачытаў прывітальны адрас ад кіраўніка дзяржавы Александра Лукашэнкі. Дорогие сябры, сардэчна віншую вас з адкрыццём 23-го нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі. Форум на працягу многіх гадоў выконвае высакародную місію асветніцтва, пабуджае да вывучэння багатай паэтычнай і песеннай спадчыны, спрыяе захаванню і развіццю традыцый нацыянальнага мастацтва. Жадаю гостям, удзельнікам і арганізатарам фестывалю поспехаў, дабрабыту і невычэрпнага натхнення. Прыемных сустрэч з мастацтвам пажадаў гледачам намеснік старшыні мінскага аблвыканкама Александр Ільясевіч, і сцэна была аддадзена артыстам. «Мелодыі сэрца» рэжысёры-пастаноўшчыкі прысвяцілі юбілярам музыкантам і айчынным шлягерам. Цёплымі апладысментамі гледачы віталі славутых выканаўцаў Владзіміра Громова, Вікторыю Алешка, Наталью Тамела, Дмітрыя Качароўскага, Юлію Быкаву, калектывы і ансамбляў песняры і чараўніцы і іншых спевакоў і танцораў. Між іншым, менавіта з маладзечанскага фестывалю для многіх артыстаў пачалося ўзыходжанне на музычны Олимп Беларусі. Приезжаю сюда с шикарными эмоциями. Для меня это ностальгия, так как 2 года подряд я приезжал сюда в качестве молодого исполнителя на конкурс «Молодечно». А сейчас я буду выступать на открытии. Настроение отличное, погода молодечная, шикарная, все радует, атмосфера очень нравится, все очень красиво. Сразу вспоминается те прошлые годы, когда мы выступали, стояли на сцене, волновались, хотели хорошо выступить. А сейчас мы выступаем на открытии. Мы приезжаем каждый год, и мне очень приятно приезжать сюда, но это как-то вдвойне волнительно. Любой концерт, любое выступление, оно, конечно же, ответственно, но выступать на своей родной земле – это вдвойне ответственней. Сегодня я буду исполнять песню, которая называется «Разом быть», и надеюсь, что мои земляки мне помогут вместе со мной и поддержат меня, поэтому я очень надеюсь на теплый прием своих, как говорится, родных земляков. Фестывальныя мерапрыемствы аб'ядноўваюць як вядомых, так і пачынаючых артыстаў, паэтаў, кампазітараў. Мэта творчага форуму застаецца нязменнай на працягу ўсіх год яго існавання. Захаванне духоўных традыцый і нацыянальнага мастацтва нашых продкаў. А гледачы з задавальненнем паслухаюць і вядомыя шлягеры, і прэм'ерныя выступленні. Мы приехали из города Старой Дороги Минской области. Уже, наверное, 3-й год мы являемся гостями, наверное, приглашенными на открытие фестиваля. Конечно же, ждем новых эмоций. Молодечно всегда собирает большое количество очень приятных, душевных людей, которые всегда радуют и наполняют эмоции каждого белоруса, живущего в нашей стране. Фактычна адкрыццём маладзечанскага фестывалю распачынаецца сезон аналагічных мерапрыемстваў у Беларусі. Таму салют у вечаровым небе як яркі знак таго, што творчы форум абяцае быць насычаным на цікавыя падзеі, як для гледачоў, так і для мэтраў песні, паэзіі і дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Алла Маркелова, Алексей Андрыеўскі, МКТБ.
Фестываль у маладзечні – гэта яшчэ рэспубліканская адукацыйная пляцоўка для маладых спецыялістаў сферы культуры. Па 5 лепшых прадстаўнікоў з кожнай вобласці працавалі і адпачывалі ў маладзечні 3 дні. Чаму працавалі? Адказ у наступным сюжэце. У межах фестывалю арганізаваць маладзёжны форум і даць гучную назву «Узлёт». Чаму б і не? У маладзечна запрасілі маладых спецыялістаў сферы культуры з усёй рэспублікі. Праграму насыцілі самымі разнастайнымі імпрэзамі, сустрэчамі, квестамі, канцэртамі. Чаго толькі варты майстар-клас ад зорак першай велічыні і абарона сваіх праектаў перад міністрам культуры, намеснікам старшыні Мінаблвыканкама і старшынёй райвыканкама Анатоліем Маркевічам, Александром Ільясевічам і Паўлам Губко суадносна. Так, моладзь з брэсцкага рэгіёна прапановвае арганізоўваць летнія музычныя інтэнсівы. Ідэя з Брэсцкай вобласці – стварыць дворыкі мастацтваў. Прадстаўнікі Мінска і Гомельшчыны заклапочаны тым, каб стварыць належныя ўмовы для пагружэння ў мастацкую сераду дзяцей з абмежаванымі магчымасцямі. Это волнует нас, молодых специалистов, работников культуры, неравнодушных к нуждающимся в помощи. Наша цель – с помощью музыки помогать идейно-нравственному и духовному воспитанию детей, оставшихся без попечения родителей и ребят с ограниченными возможностями. А прадстаўніца з Лагойска пасля свайго выступлення атрымала запрашэнне. Намеснік старшыні мінскага аблвыканкама Александр Ільясевіч прапанаваў маладому спецыялісту папрацаваць на форуме, што праз 2 тыдні стартуе на Мядзельшчыне. Он ко мне подошел лично и сказал о том, что в Мяделе через 2 недели открытия пляжа. Он бы очень хотел, чтобы я поработала на вечернем открытии для молодежи, провести вот проект только для то есть масштабированно это все сделать, чтобы это было интересно и запоминающе, потому что он видит, что молодые специалисты все-таки чему-то научились. Все очень добродушно относятся к тебе и выслушивают тебя, и подсказывают, и дают даже мотивацию двигаться дальше. Пасля сустрэчы з маладымі спецыялістамі ў сферы культуры міністр Анатолий Маркевич падзяліўся з журналістамі сваімі ўражаннямі. Я себя словил на мысли, какая прекрасная у нас молодежь. Вот прям до чувств таких, потому что вот они, как говорят о стране нашей, с такой любовью, с таким отношением бережным. Они планируют свою жизнь именно здесь, на нашей земле благодатной Беларуси. Они не ищут другого места совершенно. Они даже не рассуждают на эту тему, потому что они получили образование и хотят применить его именно в масштабах нашей Республики Беларусь. Это здорово. Это здорово, это настоящие патриоты, это те люди, за кем будущее. Я глубоко в этом уверен. У творчую капілку моладзі занесены і квест, які распрацавалі менавіта для іх. Дзяўчат і хлопцаў падзялілі на 2 каманды. На кожнай лакацыі трэба зарабіць ноту. Іх, як водзіцца, 7, і потым яны складаюцца на нотны стан. Трэба адгадаць мелодыю. Моладзь і вучылася танчыць, і складаць вершы, і адгадваць, і раскладваць па паліцах, і трапляць, і пець. Арганізатары загадалі песню «Фестывальны гімн нашага горада», які вядомы амаль кожнаму жыхару краіны. У нефармальнай абстаноўцы мелі стасункі з кіраўніком арт-групы «Беларусы» Валерым Шматам, таксама салістамі групы «Аура». Яны расказалі, на якія песні робяць стаўку, чым цікавыя беларускія артысты за мяжой і хто распрацоўвае адзенне для Юліі Быкавай. Ну і, канешне, крыху заспявалі. Программа максимально насыщенная, нет времени вообще даже сфотографироваться на фоне достопримечательностей Молодечно. Вот так хорошо постарались организаторы нашего форума молодежного. Сегодня мы представляли проекты от молодых специалистов, то есть от нашей команды. И наша идея – это был проект «Творчество без границ», то есть совместить инклюзивную культуру, творчество людей с ограниченными возможностями и профессионалов. Это детей, детских школ искусств, также студентов, учащихся колледжей искусств и музыкальных колледжей нашей области и не только, всей страны. Очень нравятся всякие встречи, которые нам предоставляют здесь, увидеть артистов живьем наших белорусских. Программа рассчитана на 3 дня. В первый день мы посещали огромное количество концертных программ, у нас были творческие встречи, такие очень душевные, с артистами, с певцами, с продюсерами. Очень информативно, очень познавательно, очень интересно. Все, что было сказано, это было сказано, в общем-то, для нас, чтобы мы полезное что-то для себя брали, вот, и на будущее мы себе это взяли, да, и это
очень радостно. Я представляла, что все будет очень официально, что вот все будет очень нервно, как-то, напряженно. Но на деле оказалась очень комфортная атмосфера, очень, можно было задавать любой вопрос. Маладыя спецыялісты павязуюць з сабой успаміны. Тут у маладзечні адбыўся такі інтэнсіў, што кожны пазайздросціць. Напярэдадні 80-й гадавіны вызвалення тэрыторыі Беларусі ад фашысцкай навалы госці і ўдзельнікі маладзёжнага форуму «Узлёт» хвілінай маўчання ушанавалі памяць савецкіх воінаў і ўсклалі кветкі да помніка вызваліцеляў у парку Перамогі. Наталья Усищева, Алексей Андреевский, МКТБ. Маладзечанскі фестываль за час свайго існавання стаў адным з культурных брэндаў Беларусі. Тыя з маладзечанцаў, якія стараюцца не прапусціць святочнае дзейства з першы год яго існавання, не маглі не заўважыць, як з часам форум набыў сучасны выгляд. Прыемна, што ўсё больш і больш майстроў народных промыслаў, артыстаў музычных і тэатральных калектываў, мэтраў слова прыязджаюць у чэрвені ў Маладзечна, каб паказаць свае таленты і гасцям, і гаспадарам фестывалю. І я адчуваю, што, напэўна, наш фестываль у Маладзечна, ён перарасце ў міжнародны фестываль, таму што ўжо сёння больш за 9 рэгіёнаў Расійскай Федэрацыі разам з намі, і вось калі мы размаўлялі, дзяліліся думкамі, уражаннямі, выказваюць нашы калегі самыя добрыя пажаданні і ў іх самыя добрыя ўражанні ад таго, што яны бачаць. Таму што гэта сімвал нашай культуры, гэта тыя здабыткі, якімі мы ганарымся па праву і заўсёды гатовы дзяліцца сваімі напрацоўкамі з нашымі сябрамі. Маладзечанскі фестываль як месца, дзе запальваюць зоркі. Якія новыя імёны падараваў нам сёлетні форум? Іх некалькі. Паколькі ў нас ладзіцца нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі, то новыя зорачкі заззялі на двух гэтых небасхілах. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Разам пра каханне. Такую назву меў гала-канцэрт закрыцця форуму. На сцэну выходзілі дуэты і спявалі песні беларускіх аўтараў, а таксама была раскрыта інтрыга, каму ж з маладых выканаўцаў сёлета суддзі паставілі самыя высокія балы. Гран-пры застаецца ў Мінскай вобласці. Яго атрымала Вераніка Высоцкая. Крыштальную гітару атрымлівае Вераніка Высоцкая, Мінская вобласць. Какова была дорога к этому звездному часу? На самом деле я участвую в конкурсе уже во второй раз. Первый раз я принимала участие в прошлом году, и так получилось, что я не заняла никакого места. А в этом году заняла гран-при, и эмоции меня просто переполняют. Столько неожиданных, приятных моментов случилось во время этого фестиваля. Вероника, а откуда вы? Я представляю Минскую область, я из агрогородка Прилуки. Про репертуар, что вы подобрали? Я пела во втором туре песню «Вятры», а в третьем с оркестром я выступала с песней «Поле горьких полынов». Почему этот репертуар? Этот репертуар я подбирала со своим педагогом, Кривицкой Еленой Валерьевной, и мне кажется, что именно он максимально раскрывает мой творческий потенциал, мой голос. Як по полі з ветром косах, баса нож по ранних росах, ой, молодая, о-ля-ла. Між іншым, Вераніка Высоцкая – уладальніца гран-пры конкурсаў «Маладзічок» і «Маладыя таленты Беларусі». На нацыянальным фестывалі беларускай песні і паэзіі назвалі пераможцаў рэспубліканскага паэтычнага конкурсу «Радком вярнуся па вясне» імя Міколы Мятліцкага. Усяго паступіла 47 паэтычных падборак маладых літаратараў, пераможцы конкурсу, лаўрэат нацыянальнай літаратурнай прэміі ў намінацыі «Дэбют» Вольга Нікіценка, Кацярына Мізерыя-Скобрына, Максім Кухлеўскі з Полацка. У далёкім 1993 годзе па ініцыятыве вядомага дырыжора Михаила Фінберга у наш горад упершыню прыехалі кампазітары, паэты, выканаўцы, музыканты. Ровно 30 лет назад, сегодня у нас 15 июня 24 год, а 12 июня 1994 года, 30 лет назад и 3 дня, у меня был сольный концерт на стадионе, на втором фестивале
Молодечная 94, я выезжал на черном линкольне огромном. Было порядка 20 тысяч зрителей. Сольник, да, длинные волосы, лента, кожаный черный костюм, белая рубашка. Казаки, представляете, 30 лет и 3 дня назад. Мне кажется, что каждый артист, он мечтает об этом, мечтает о том, чтобы он выступил так, чтобы это не было просто каким-то банальным, таким рядовым выступлением, а чтобы его эмоция внутренняя дотронулась до самого сердца публики. И вот когда это происходит, наверное, случается вот такая магия, когда человек проникается песней и либо улыбается, либо танцует. Вот ему хочется встать с места и танцевать. Сегодня на сцене фестиваля прозвучала песня, которая называется «Ты и я». Честно говоря, я очень счастлива, что мне достался такой поющий, с потрясающим тембром вокалист, артист, как Никита. Спасибо, Жанет, что позвала меня, предложила спеть дуэтом. Это получилось мгновенно выучил воздушно. Песню. Кстати, репетиций было немного, поскольку и у Никиты график довольно плотный, и у меня. Но, тем не менее, мне кажется, сегодня все состоялось. И Принц и принцесса состоялись. Да, все, в случае туфика я не потеряла, правда, но еще все впереди. Вот, и вы знаете, мне кажется, песня в моем репертуаре уже была ранее. Я очень благодарна моим соавторам, это Игорь Берин и Олеся Гриневич, с которыми мы написали эту песню. И когда нам предложили рассмотреть какой-то вариант материала именно, я вдруг подумала, что настолько это будет хорошо сочетаться, но я не ожидала, что наши тембра настолько сольются красиво. Вот тесситура Никиты, моя тесситура, и мы даже хотели делать какие-то патчи, какие-то голоса, интервалы, потом мы поняли, что нам даже этого делать не нужно, настолько вот просто вся ситуация сложилась так, что эта песня, наш тандем, и, естественно, вот реакция публики, мне кажется, да, это вот самый главный показатель и оценка твоей работы. Я счастлив выступить рядом с Жанет, с прекрасной, очаровательной. Мне кажется, все состоялось. Воздушный, бархатный дуэт, принц и принцесса. Мне кажется, это просто мед для ушей. Мы сегодня сделали все абсолютно... Да. Я хочу сказать, мы только зашли за кулисы, я сказала: Никита, все, у нас сейчас есть новая дуэтная песня. Да, надо двигаться дальше. Поэтому я думаю, мы начали с «Молодечно», но я уверена, что такой дуэт именно в нашем исполнении, эту песню зритель еще достоин услышать не раз. Да. Калі ласка, з яким тактом б'ється серце, коли приходиться працювати, не приходится, може, недокладное слово, в родным городе? Яно просто выскоквае з грудзей, таму што гэта асаблівая адказнасць, гэта асаблівае пачуццё. Ведаеце, што так неспадзявана атрымалася на канцэртах і адкрыцця і закрыцця папрацаваць. І для мяне, як ураджэнца Маладзечна, тут быць асаблівы гонар. Мы адчуваем гэту сувязь пакаленняў, адносін да малой радзімы і ўвогуле, канешне, проста як землякі сустрэліся з гледачом Маладзечна. І, канешне, гэта пачуццё для мяне асабліва важна. Старшыня маладзечанскага райвыканкама заўважыў: усе гэтыя гады мы ганарымся тым, што ў свой час маэстра Фінберг абраў менавіта Маладзечна для гэтага маштабнага форуму. І ведаеце, за гэтыя 30 гадоў фестываль стаў не проста святам беларускага слова, беларускай музыкі. Гэты фестываль стаў брэндам, стаў візітнай карткай і не толькі нашага горада, а ўсёй краіны. Гэты фестываль вельмі запатрабаваны. І сёння на гэтае свята да нас прыязджаюць людзі з усіх куткоў Беларусі, з нашых гарадоў-пабрацімаў з Расіі. І мы вам усім вельмі рады. Штогод на гэтай сцэне запальваюцца новыя яркія зоркі, нашы артысты, якімі ганарыцца уся наша краіна. І сёння я хачу ад усіх жыхароў горада Маладзечна, ад усіх нашых гасцей падзякаваць Міністэрству культуры Рэспублікі Беларусь і асабіста вам, Анатолій Мячеславович, Мінскому обласному выканаўчаму камітэту за падтрымку і арганізацыю гэтага фестываля. Вялікі дзякуй аркестру, вялікі дзякуй усім артыстам і вядучым, якія ладзяць для нас гэтае свята. Так, сёння фестываль 2024 зачыняецца. Але я перакананы, што роўна праз год мы ўсе з вамі сустрэнемся тут, у нашым цудоўным амфітэатры, таму што так гасцінна і сардэчна бывае толькі тут. Наталья Усищева, Алексей Атырьевский, МКТБ.
Яшчэ адной урачыстай падзеі адзначыліся мінулыя выхадныя. Віншаванне з прафесійным святам прымалі беларускія медыкі. Дзень медыкаў адзначаюць у 3-ю нядзелю чэрвеня, а напярэдадні гэтай даты ў Маладзечнай узнагародзілі лепшых у прафесіі. Медыцынскія работнікі нашага раёна сабраліся ў гімназіі каледжа мастацтваў, дзе ў іх адрас гучалі словы падзякі за нялёгкую працу, адданасць сваёй справе і прафесіяналізм. Самое главное, как в любой профессии, а в медицине особенно, это ваши светлые головы, это ваши умелые руки, это ваши большие сердца. И я вообще уверен, что вот выбрать эту профессию и состояться в ней могут только люди с большим добрым сердцем, с большой душой. И сегодня я хочу высказать огромные слова благодарности вам за ваш нелегкий труд, за вашу преданность профессии. Низкий вам поклон за бессонные ночи, за спасенные жизни. Медработнікам нашага рэгіёна ўручылі граматы і падзякі ад абласнога і раённага выканаўчых камітэтаў раённага савета дэпутатаў. Падчас свята афіцыйна прадставілі новага кіраўніка Маладзечанскай цэнтральнай раённай бальніцы. Ім стаў Рыгор Шаўчук. Раней ён займаў пасаду намесніка галоўнага врача. Задача новага кіраўніка – забяспечваць стабільна высокую якасць і даступнасць медыцынскага абслугоўвання ў рэгіёне. У дапамогу галоўнаму ўрачу штат высокакваліфікаваных спецыялістаў. Последних 3 года крайне большое внимание и вложение в систему здравоохранения, и лично внимание главы государства к этой системе, конечно же, требует и соответствующей отдачи и результатов. Скажу, что Маладечная является межрайонным центром, который показывает сегодня высокую эффективность работы. Я в пример привожу регулярно ту работу, как организована в плане эндопротезирования. На сегодняшний момент это, по сути, образцовый центр по выполнению эндопротезирования не только в Минской области, но и где-то в республике на примете. То есть как организовано, систематически здесь работает пациент. И здесь пациенты не только Маладеченского района. Поэтому действительно результаты работы высокие. Но есть еще действительно над чем работать. Поэтому, конечно же, желаем дальнейшему развитию Маладеченской центральной районной больницы, всему коллективу, только профессионального роста, развития на благо наших пациентов. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакте, Аднакласнікі, Інстаграм, у Тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.